Александр Лукашенко и Петр Порошенко домовились об активизации супрацовництва по шерагу накірункаў. Об гэтым кіраўнікі дзяржаў поведомили по часу местного наведывания агрогородка Ляскавічы Петрыкаўскага района. Аднавіць жыццё у пацярпелых у выніку аварыі на ЧАЭС районах, прычым зрабіць яго абавязкова бяспечным. Прэзідэнты Беларусі і Украіны перакананы, сёння гэта одна з галоўных задач для дзвюх дзяржаў. Адначасова з пытаннямі супрацоўніцтва па пераадольванні наступстваў Чарнобыльскай катастрофы у цэнтры ўвагі кіраўнікоў дзяржаў эканамічнае супрацоўніцтва. Александр Лукашенко і Пётр Парашэнка канстатуюць, Беларусь і Украіна яшчэ далёкія ад ранейшых паказчыкаў, але летась узаемны таварабарот павялічыўся на 12% і дасягнуў 4 мільярдаў долараў. Беларусь чацвёрты па значнасці гандлёвы партнёр Украіны. Нам неабходна зрабіць усё магчымае, каб людзі жылі лепш. Гэта прынцыповая пазіцыя абодвух кіраўнікоў. У сувязі з чым урадам краін даручана максімальна эфектыўна выкарыстоўваць усе існуючыя магчымасці для падтрымкі сувязяў паміж прадпрыемствамі Беларусі і Украіны, а таксама актывізаваць міжгаліновае супрацоўніцтва. У прыватнасці размова ідзе аб энергетыцы, а таксама каардынацыі намаганняў пры выхадзе на рынкі і іншых краін. Памятныя мерапрыемствы, прымеркаваныя да 31-й гадавіны аварыі на Чарнобыльскай АЭС, прайшлі ва ўсіх пацярпелых ад яе наступстваў раёнах. У іх прынялі ўдзел прадстаўнікі грамадскіх арганізацый, працоўных калектываў і моладзі. У Гомелі ускладанне кветак і жалобная паніхіда па загінуўшых героях Чарнобыля прайшла ў царкве архістратыга Міхаіла. Гэты храм быў узведзены ў вёсцы Выліва Добрускага раёна. У выніку катастрофы на Чарнобыльскай АЭС вёска трапіла ў зону адсялення. Пры садзейнічанні абласнога управлення МНС царква была перавезена ў Гомель, цалкам адноўлена і адкрыта для прыхажан. Старшыня Белтэлерадыёкампаніі Геннадзь Давыдзька правёў у Гомелі сустрэчу на тэму ўзаемадзеяння грамадскіх фарміраванняў са СМІ. Размова прайшла ў абласным аб'яднанні прафсаюзаў. Удзел у сустрэчы прынялі прадстаўнікі мясцовых уладаў, грамадскіх арганізацый, палітычных партый, прафсаюзаў і сродкаў масавай інфармацыі. Зараз у Гомельскай вобласці зарэгістравана звыш 450 грамадскіх і палітычных фарміраванняў. Іх дзейнасць каардынуе спецыяльны савет. Летась ён стаў ініцыятарам маштабнай акцыі «Маёй краіне». Яна аб'яднала тысячы ўдзельнікаў, мела шырокі рэзананс і сёлета атрымала працяг. Нярэдка СМІ выступаюць не толькі ў якасці інфармацыйных партнёраў грамадскіх аб'яднанняў, але як паўнавартасныя суарганізатары праектаў. Прыклад таму – акцыя «Ад чыстага сэрца». Яе сумесна праводзілі тэлерадыёкампанія «Гомель» і рэгіянальнае аддзяленне таварыства «Чырвонага крыжа». У цэлым супрацоўніцтва СМІ з грамадскімі аб'яднаннямі ўзаемавыгадны працэс і разглядаецца ён у кантэксце аб'яднання грамадзян супольнасці. Управленне па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Гомельскага гарвыканкама сёння правядзе чарговы дзень прадпрыемства. Жыхарам абласнога цэнтра прапануюць вакансіі загадчыка медпункта, медсястры, інжынера па ахове навакольнага асяроддзя, майстра па рамонце абсталявання, электрамеханіка, прадаўца і іншыя. Беспрацоўныя змогуць атрымаць кансультацыі ў прадстаўнікоў кадравых служб. Пачатак у 10 гадзін. Адрас – вуліца Пралетарская, 18. У Гомельскім кінатэатры «Мір» сёння ў 15:30 адбудзецца прэм'ерны паказ фільма «Пацалунак восені» беларускага рэжысёра Андрэя Голубева, лаўрэата міжнародных кінафестываляў, выпускніка рэжысёрскай майстэрні народнага артыста БССР Міхаіла Пташука. А заўтра ў вялікай зале кінатэатра пройдзе творчая сустрэча членаў здымачнай групы з журналістамі і гледачамі. Прадставіць карціну прыедуць заслужаныя артысткі Рэспублікі Беларусь Алла Проліч і Ганна Маланкіна, якія выконваюць галоўныя ролі ў фільме. Пачатак сустрэчы ў 15 гадзін. У Гомелі з дабрачынным канцэртам выступіў алфенскі казацкі хор з Галанды. У выкананні замежных артыстаў са сцэны гарадскога цэнтра культуры гучалі пераважна казацкія песні на рускай мове. Вось ужо 10 гадоў алфенскі мужчынскі казацкі хор з вялікім поспехам выступае ў Еўропе. Прыехаць у Гомель з юбілейнай канцэртнай праграмай артысты вырашылі невыпадкова. Кіраўнік галандскага калектыву – таленавіты музыкант, былы гамяльчанін Аркадь Ганкін. Дарэчы, падчас другога аддзялення канцэртнай праграмы алфенскі казацкі хор выступіў разам з артыстамі ансамбля славянскай і казачай песні «Рытмы сэрца». Сумесная творчасць беларускіх і галандскіх артыстаў – яскравы доказ таго, што музыка не мае межаў.
Тема чарговага выпуску программы «Добры вечер, Гомель» – уступная кампания 2017. Хутка для тысяч семей почнется самый отказный и хвалюющий период – подача документов у ВНУ и сдача централизованного тестирования. Какие змены чекают сёлетних абитуриентов и как вызначиться с будущей профессией? Какие новые специальности пропонуя Гомельский державный университет и кто он – лепший студент года? Про это и многое иншее глядите в программе «Добрый вечер, Гомель» сегодня в 20:40 у прямом эфире «Беларусь-4».